Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнарович и «Атмосфера». Лукашенко поглядел у Белсад, и у яго з'явіліся пытанні да прэм'ера Галоўчынкі. Россия адмовілася грузіць дружелюбны беларускі калій. А ў беларускам будаўніцтве сур'ёзныя праблемы, калі верыць таму ж Лукашенку. А таксама пра тое, наколькі папулярныя ў беларусаў ламбарды, колькі каштуюць кватэры ў Менску ў параўнанні з Кіевам, якое месца займае Беларусь у рэйтынгу найлепшых ці ўсё ж найгоршых краінаў для працоўных. Запарце гарбаты, зрабіце бутерброд, сядьце наімчэй і возьміце за нешта наймацней. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Поехали! Я заметил и в средствах массовой информации разного уровня то, что у нас отрицательное сальдо, хоть небольшое, но складывается отрицательное сальдо. Я так понимаю, что Минэкономики в правительстве должны были на это обратить внимание и проанализировать, в чем тут ситуация. Ну что, як кажуць, дайшоў наш ліст. Тое, пра што я як дзяця ў дзяўбу кожны тыдзень, нарэшце зацікавіла і Лукашэнку. Мяркую, што ён рэальна паглядзеў адзін з нашых выпускаў. І вось, перад ім бравы прэм'ер, і на пытанне «А што так, Рома?» Той адказвае «Не турбуйцеся, ваше сиятельство, дурата поўная. Тут у нас таго, экспорт фізічна вырас, але цэны на яго ўпалі. Таму ёсць моманты. Ну і нафта ж падаражэла. Таму так, дзірка ёсць, ужо 160 мільёнаў, але мы дамо рады. До конца трэцяга квартала мы выправімся, абавязкова. Ох, нешта я сумнеюся. Штука ў тым, што цана на беларускую прадукцыю агулам упала на самым галоўным расійскім рынку, бо раней яна была завышана. Лавілі мы удалую цанавую кан'юнктуру, але гэтая гісторыя скончылася. А нафту? Тут прэм'ер разлічваў на непісьменнасць Лукашэнкі. Так, рынкавыя тэндэнцыі сапраўды прывялі да павелічэння цэны на расійскую нафту за апошнія некалькі месяцаў. Але у 2022 годзе нафта каштавала істотна даражэй. І гэта чамусьці не перашкодзіла замежнаму гандлю Беларусі выйсці ў рэкордны плюс амаль на 4 мільярды долараў. Не ведаю як, але не замінала. Таму прыдумляе Галоўчынка, пускае пыл в вочы. Но нічога, до конца трэцяга квартала засталося ўсяго 100 дзён. Палічым гэтых куранят, як і належыць, увосень. Калій – нашае ўсё. Адзіны наш карысны выкапень, які мы проста бяром з зямлі і прадаем па ўсім свеце. Але пасля таго, як Літва закрыла нам магчымасць грузіць угнаенне праз порт у Клайпедзе, ад цэлага света засталася палова. І пытанне транзітных шляхоў паўстала вельмі востра. Як кажуць беларускія чыноўнікі, кошт транспартавання праз расійскія маршруты, а іншых жа і няма, вырас ад 2 до 5 разоў. Не танна выходзіць. Праблему збіраюцца скасаваць, пабудаваўшы уласны порт на поўначы, у Мурманску. Маўляў, туды злыя санкцыі не дабяруцца. А тое, што холадна, ну дык пацерпім, не першым разам. На мінулым тыдні было абвешчана, што гэты самы порт, які мусіць выратаваць беларускі экспарт, запрацуе да 2028 года. Не раней. Што ж, і так было ясна, што такія аб'екты, порты хутка не будуюцца. Так што пакуль без Мурманску. Але на гэтым партова-калійныя навіны не заканчваюцца. 15 чэрвеня адміністрацыя порту ў брацкім Санкт-Петербургу аб'явіла, што перастае адгружаць беларускія калійныя угнаенні. Прычына? Не сышліся ў цане, браты. Што гэта значыць? Ну дык а што, уласна, адбылося? Адкуль увесь шум і калійны гам? Стрывідорная кампанія «Балтыйскі судна-механічны завод» у порце Петербургу прыпыніла перавалку мінеральных угнаенняў паводле кантракту з кампаніяй «Беларусь-Калій». Пра гэта піша тамтэйшая Фонтанка. Прычына ў тым, што вытворца і экспарцёр калійных угнаенняў не пагадзіліся з цаной перавалкі. На гэтым этапе вядуцца перамовы наконт цаны, і ў агляднай будучыні перавалка беларускіх угнаенняў будзе адноўленая. Напэўна. Ці важна гэта? Нейкі завод нешта там адмаўляецца грузіць? Давайте разбярэмся ў лічбах. Статыстыка выглядае так. За 23 год, калі ўжо ніякіх варыянтаў адгрузкі праз Клайпеду і не было, экспарт калійных угнаенняў склаў 9,5 мільёна тоннаў. Так бы мовіць, бруднай вагі.
У калійных угнаеннях ёсць два спосабы вымярэння. У чыстым дзейным рэчыве і агульную вагу. І гэта большы паказнік. І маршруты ў нас былі наступныя. Тэрміналы марскіх партоў Санкт-Петербургу 6,7 мільёна тоннаў, 70,3% нашага экспарту. Контейнернымі цягнікамі ў Кітаі 1,6 мільёна тоннаў, 17,2%. Расійскія порты Чорнага мора 650 тысяч тоннаў, 6,9%. Ну і далей дробязі. Спажыўцам у Расію 273 тысячи тоннаў, 2,9%. Ну і праз Азоўскае море, праз Каспійскае море, праз Барэнцава мора. Ну і спажыўцам у Азербайджане ды Казахстане. Разам агулам 9,5 мільёнаў тонн. То бок гэты самы маршрут праз Санкт-Петербург, ён асноўны, галоўны, найважнейшы і найтаннейшы. А вось узгаданы завод пераваліў толькі 2 мільёны тоннаў. І заравіў на гэтым, мяркуючы са справаздачнасці, 35 мільёнаў долараў. Ёсць і яшчэ адзін аператар. ТАА «Фенікс» у порце Бронка, гэта таксама Санкт-Петербург, які летась пераваліў больш за 3 мільёна тоннаў, і з якім пакуль няма праблемаў. Давайте успомнім, колькі Беларусь зарабляла раней на калійных угнаеннях. У 2019 годзе 2,76 мільярда долараў. Гэта той самы апошні спакойны год. Далей стала горш. 2021 – 2,41 мільярда. 2022 – 1,83. Гэта быў пачатак вайны, калі цэны рванулі ўверх, але тады ўжо былі уведзеныя санкцыі. І Беларусь страціла ў аб'ёмах, але выйграла ў цане. Ну і 2023, калі фізічныя аб'ёмы экспорту былі адноўлены, але вось беда. Цэнамі кіравалі Кітай і Канада, і таму зарабілі толькі 1,78 мільярда. Калі глядзець на гэтыя лічбы, выходзіць, што калі раптам не дамовіцца наконт цаны з гэтым заводам, то мінус 2 мільёны тоннаў у разліку на год паводле леташніх цэнаў гэта значыць страту ў экспарце на 350-400 мільёнаў. Гэта многа, але статыстыка першага сёлетнага квартала, статыстыка з Кітаю, наша ж схаваная ваенная таямніца. Дык вось кітайская статыстыка кажа пра тое, што пастаўкі ў Паднябесную на наш асноўны экспартны рынок упалі ўдвая. А гэта значыць, што хутчэй за ўсё цяпер Беларусь пастаўляе за мяжу прыкметна менш калію, чым летась. І таму цалкам можа себе дазволіць гандлявацца з партамі. Праблема ў нас не ў Санкт-Петербургу, праблема ў Кітаі. Ну і яшчэ крыху цікавых лічбаў. У 2021 годзе аператар порту ў Клайпедзе на перавалцы 10-11 мільёнаў тоннаў беларускіх угнаенняў зарабіў 95 мільёнаў еўра, ці 9 еўраў на тонне. Цяпер жа, усяго праз 2 гады перавалка 2 мільёнаў тоннаў праз Санкт-Петербург каштавала 35 мільёнаў долараў, або ўжо 15 еўра на тонне. То бок у 1,5 і больш разоў даражэй, чым у Клайпедзе. Ну а так санкцыі нам толькі на карысць. Конечно. Вернемся до навінаў. Ламбарды. Ці звярталіся вы да іх? Што вам даводзілася закладаць? Для мяне гэта нейкі вобраз кніг з мінуўшыны. Цёмная крама, у якой ацэншчык прыглядаецца да зношаных рэчаў некага небаракі. І, вядома, не дае праўдзівага кошту, але просьбіту проста няма куды ісці. Вось такая карцінка. У вас такая ж? Віншую. Мы з вами нічога не разумеем у сённяшнім жыцці. Нацбанк зрабіў справаздачу пра тое, што летась беларускія ламбарды выдалі пазыку на 230 мільёнаў рублёў. І сярэдняя сума склала 190 гэтых самых рублёў. 190 рублёў не хапае, і людзі ідуць і закладваюць уласныя рэчы. Падзяліўшы адну суму на другую, мы бачым, што агульная колькасць такіх угодаў складае ніяк не менш за 1 мільён 100 тысяч на год. У рэальнасці, напэўна, адзін чалавек здзяйсняе некалькі закладаў за год, але і сотні тысяч беларусаў, якім настолькі патрэбныя грошы, што яны ідуць у ламбард, каб атрымаць гэтыя самыя 190 рублёў, гэта цэлае войска людзей у нястачы. Гэта абласны горад. Просто уявіце сябе памер праблем. А вы кажаце ламбард. Кошт квадратнага метру новага жытла ў Менску пераваліў за $1500 упершыню з 2015 года. Ці то сведчанне пэўнага аднаўлення, стабільнасці, ці то проста недахопу кватэраў на рынку.
Меня ориентирует на то, что у нас и со строительством жилья есть определенные недостатки. Вось, заўважылі не толькі мы. Пры гэтым агулам ввод жытла упаў не вельмі моцна, але нешта недобрае робіцца з жытлом для ільготнікаў. За 5 месяцаў 2023 года яго было введзена амаль 400 тысяч квадратаў. Сёлета ж 246. Падзенне на 38%. Гэта як увогуле? Гэта што робіцца ў самай сацыяльнай краіне? І, дарэчы, квадрат у Менску 1500, а ў Киеве 2200. У сярэднім. Якая думка ў вас нараджаецца пры гэткіх лічбах? Калі людзі купляюць жытло за такія грошы, то там яны ёсць. І там збіраюцца жыць. Вось так рынок не верыць у перамогу Расіі. Бангладеш, Эквадор, Гватемала, Мьянма, Беларусь. Суседзі. Беларусь увайшла ў топ-10 найгоршых краінаў паводле правоў працоўных. Да чаго гэта я? Лукашенко гэтым тыднем сустракаўся з кіраўніком Беларускай федэрацыі прафсаюзаў і даручыў яму аператыўна рэагаваць на пытанні працоўных, ды імкнуцца да лепшага. Ну так, там у рэйтынгу побач яшчэ Туніс, Філіпіны, Егіпет. Ну і пра роумінг. Так, ізноў. Саюз задае рэй. Праўда, не той саюз. На гэтым тыдні Зяленскі падпісаў закон аб адзінай роумінгавай зоне з еўразвязам. І цяпер для ўкраінцаў кошт мабільнай сувязі ў Еўропе такі ж, як дома. Што ж да Беларусі з Расіяй водзяць ужо 11 гадоў і абяцаюць да Новага года. Як бы потым не атрымалася, што да якога Новага года ніхто і не удакладняў. А ўкраінцаў віншуем. Еўразвяз стаў яшчэ крыху бліжэйшым. Пуцін з'ездзіў у КНДР і там сустрэўся з вялікім кіраўніком. Ніяк не менш. Гэта афіцыйны тытул, таму звяртацца трэба толькі так. Вялікі кіраўнік Кім Чын Ын. Ой, прабачце. Кім Чен Ын. О, вось так. Кім Чен Ыном. І вось глядзеў я на гэтае фота і ведаеце, пра што думаў? Я думаў пра тое, што паміж дзвюмя часткамі карэйскага паўвострава ёсць розніца. І розніца гэта ў росце паўночных і паўднёвых карэйцаў. Раней былі матэрыялы, што яна ці 15, ці 10 сантыметраў. Гэта не зусім праўдыва. Але паўднёва-карэйцы сапраўды заміралі фізіялогію бежанцаў з КНДР, новага сябра Расіі і Беларусі. І розніца ў росце заўсёды ёсць. Яна дасягае рэальных 8 сантыметраў. Карэйскі паўвостраў цікавы тым, што там стагоддзямі не было міграцыі. Там монаэтнічны склад насельніцтва. І вось гэтая розніца тлумачыцца толькі тым, што на поўначы дзеці не даядаюць пакаленнямі. І за некалькі дзесяцігоддзяў такі вынік, такая розніца. Пры гэтым Пуцін жа расказваў там пра слаўнае мінулае, як СССР дапамагаў Паўночнай Карэі ў самыя суровыя гады. Дапамагаў стаўленню рэжыму, што давёў краіну вось да гэтага 213 месца ў рэйтынгу краіну паводле ўзроўню эканомікі. І цяпер гэта стратэгічны партнёр Расіі. Іран, Паўночная Карэя, Талібан. Так, яны таксама цяпер сябры. У мяне ёсць пытанне да тых, хто падтрымлівае Лукашэнку з нейкай сваёй прычыны. Людцы, вы упэўненыя, што вам трэба стаяць у адным шэрагу вось з гэтым? Скажы мне, хто твой сябр. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.